Вітаю всіх на каналі Монети і банкноти Республіки Беларусь. У сённяшнім відеооглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 10 копеек узору 2009 году, маскоўская чеканка, новый герб. Тут мы бачым невялічкі брак, так называемый, са ўдарэння штэмпеляў. Тут у нас ёсць 3 праменчыкі, раз, два, 3, і венчык ад сонца. Таксама есть невялічкія праменчыкі тут, но амаль іх не бачна. Гэта мы побачылі брак па рэверсу. Давайте разглядзім аверс. Таксама мы побачым і па аверсу у нас тут ёсць са ўдарэнне штэмпеляў. Вось тут невялічкі кавалачак і ёсць таксама невялікі кавалачак арнаменту. Вось тут. Вось такі быў вельмі цікавы брак 10 копеек. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце монеты, шануйце сваё і да сустрэчы.